Беларускі дзяржаўны музей гісторыі Вялікай Айчыннай вайны з'яўляецца сховішчам найбольш поўнага ў Беларусі збору рукапісных партызанскіх часопісаў. Усяго 248 асобнікаў. Гэта выданні партызанскіх фарміраванняў усіх абласцей. Роўна 10 гадоў таму Наталья Філіповіч, вядучы навуковы супрацоўнік музея, пачала рыхтаваць матэрыялы для каталогаў. Праца вялася для ўсіх рэгіёнаў Беларусі. У Брэсце прэзентацыя апошняга этапу проекта. В 2008 году мы начали работу над этой коллекцией, заинтересовались ею и подготовили пакет документов для того, чтобы присвоить этой коллекции статус историко-культурной ценности. Работа была очень длительной, напряженной, скрупулезной и нелегкой. Когда мы издали первый каталог, значит, в 2016 году партизан Могилевщины, правительство оценило наш труд, и президент дал грант на издание следующих каталогов. Першы рукапісны партызанскі часопіс на тэрыторыі Беларусі з'явіўся ў 1942 годзе на Магілёўшчыне. Ад рукі, на чым прыйдзецца шпалерах, школьных шытках партызаны пісалі пра галоўнае – барацьбу і веру ў перамогу. У рукапісных радках заклікі змагацца, веру ў справядлівасць і шмат гумару. Без яго на вайне нікуды. Захоўвалі рукапісныя часопісы разам з дакументамі атрада ці брыгады. А падчас варожай блакады партызаны закопвалі рукапісныя часопісы ў зямлю ў скрынях ад патронаў або снарадаў. Это были люди разных национальностей, разных возрастов, разных творческих убеждений, взглядов на жизнь. И они рассказывают вот эти на страничках, почему они пришли на путь борьбы, почему не встали на этот путь борьбы. Или же они пишут о товарище, который вчера погиб в бою. Понимаете, это настолько трогательно, настолько волнительно. У год 75-годдзя вызвалення Беларусі музей гісторыі Вялікай Айчыннай вайны плануе працягваць актыўна працаваць з рэгіёнамі і моладдзю. Сегодня мы в Бресте, обязательно мы посетим и Могилев, и Витебск, и другие наши областные города, для того, чтобы вот донести то, что есть у нас, но нет у них. И в то же время взять информацию у них, то, что нет у нас. Эта информация у нас, мы работаем постоянно с учащимися школ, средних учебных заведений, высших учебных заведений, проводим всевозможные акции. Сейчас у нас очень много работы с молодежью. У кастрычніку гэтага года музей адсвяткуе свой уласны 75-гадовы юбілей. Да яго ўжо вядзецца падрыхтоўка. Крысціна Пратасавіцкая, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».